Першыя прэзідэнцкія выбары ў незалежнай Беларусі адбыліся ў 1994. У другім туры перамог Александр Лукашенко, на той момант 39-гадовы дэпутат Верховнага Савету. Ён атрымаў больш за 80% галасоў і стаў першым кіраўніком краіны пасля распаду СССР. После принятия присяги первым белорусским президентом народу стало хоть немного легче. Тады масавых пратэстаў пасля выбараў не адбылося. Аднак ужо праз год у Беларусі пачаўся палітычны крызіс. У 1995 годзе прайшоў рэферэндум, на якім змянілі дзяржаўную сімволіку. Надалі расійскай мове статус дзяржаўнай і пашырылі паўнамоцтвы прэзідэнта. У 1996 новы рэферэндум, які яшчэ больш узмацніў уладу прэзідэнта і дазволіў яму фактычна перафармаваць палітычную сістэму, стаў прычынай першых маштабных пратэстаў. Гэтыя падзеі атрымалі назву «Менская вясна». Акцыі працягваліся некалькі месяцаў, але ўлады іх жорстка спынілі. Пасля выбараў 2001-га, калі Лукашенко атрымаў другі тэрмін, таксама праходзілі акцыі нязгоды, аднак яны не сталі маштабнымі. Больш прыкметным быў пратэст пасля выбараў 2006-га. Тады апазіцыйныя кандыдаты Александр Міленкевіч і Александр Казулін не прызналі вынікаў галасавання. Іхныя прыхільнікі выйшлі на Кастрычніцкую плошчу ў Менску. Пратэст перарос у намётавае мястэчка, якое некалькі дзён існавала ў цэнтры сталіцы. У выніку яго разагналі сілавікі, а ўдзельнікаў затрымалі. Наступныя прэзідэнцкія выбары ў 2010-м сталі яшчэ адным пераломным момантам. Пасля абвяшчэння афіцыйных вынікаў на вуліцы Менску выйшлі дзесяткі тысяч людзей. Яны патрабавалі правесці новыя выбары і пералічыць галасы. Аднак акцыя завяршылася жорсткім разгонам. Былі затрыманыя сотні людзей, у тым ліку некалькі кандыдатаў у прэзідэнты. Выбары 2015 года сталі выключэннем. Нягледзячы на крытыку з боку апазіцыі, міжнародных назіральнікаў, буйных паслявыбарчых пратэстаў у краіне не адбылося. Кульмінацыяй усёй гісторыі беларускіх пратэстаў стаў 2020 год. Пасля абвяшчэння выніку выбараў, паводле якіх перамогу атрымаў Александр Лукашенко, сотні тысяч людзей па ўсёй краіне запатрабавалі сумленнага падліку галасоў і новых выбараў. Пратэсты працягваліся некалькі месяцаў і сталі самымі маштабнымі ў сучаснай гісторыі Беларусі. Гэта напамін пра тое, што 20-ы год гэта у тым ліку вынік усяго таго, што адбывалася ў Беларусі за гады яе незалежнасці. І вось побач з намі зараз журналіст радыё Свабода, сведка многіх узгаданых падзеяў Дмітрый Гурней. Ай-яй-яй. Дзім, вітаем. Вітаем, дзякуй вялікі, што пагадзіўся прыйсці да нас, не гледзячы на раніцу. Першае пытанне. Ты назіраеш за выбарамі, пачынаючы з 2006 года, так? З першага. З 2001 года. Слухай, была некая надзея, што Лукашенко аддасць уладу, вось, дзякуючы дэмакратычным выбарам? Калі-небудзь была такая надзея? Ну, калі мне было 18 гадоў у 2001 годзе, безумоўна, у мяне была такая надзея. Я думаю, што беларускае грамадства, яно таксама такое маладое, шмат у чым палітычна неадукаванае. Ну, на жаль, я мушу так сказаць, это не ацэнка некая негатыўная, проста гэта канстатацыя факту. І многія людзі спадзяваліся, верылі, яны думалі, што ўсё адбываецца па законе. Зрэшты, у 20-м годзе мы бачылі кінтэсэнцыю гэтай такой наіўнасці, калі людзі ўсё яшчэ верылі, што гэта магчыма. Пасля таго, як Лукашенко 30 гадоў крок за крокам будуе дыктатуру, а калі дыктатар будуе дыктатуру, а не прыходзіць на гатовае, гэта значна горш, таму што ён кантралюе кожную кропку, так? Кожную дзялянку, як цяпер кажуць. І ён ведае дакладна, што зрабіць лепш, дзе заціснуць. Ён 30 год у шапку не спаў, а беларусы, на жаль, адукоўваліся пакаленне за пакаленнем. Мы можам сказаць, што ўсе гэтыя 30 гадоў Лукашенко рыхтаваўся да 20-го года. Рыхтаваў сябе, рыхтаваў сілавікоў. Я б сказаў, што Лукашенко жыве так, як быццам бы гэта яго на апошні дзень. Ён заўсёды кантралюе сітуацыю максімальна, бо хоць яго крытыкуюць як некага такога невука, гэта все-таки чалавек з пэўнай палітычнай інтуіцыяй. Ён цудоўна разумее, гледзячы на гісторыю Савецкага Саюза, напрыклад, на Гарбачова, яго такая сіндром Гарбачова. Ён ведае, што калі трошачкі паслабіць, ведаеце, гайку пачынаць адкручваць, яна пазней дасць табе ў лоб і ўсё разаб'е. Адкруціў жа! Была вось гэтая адкручаная гайка.
Ну вось ён пачаў губляць чуйку ў 19-м годзе, таму што яму яшчэ да ковіда яму здавалася, што як бы ён кантралюе сітуацыю, нейкі баланс знойдзены, там Макей дапамог яму, і гэта відаць дало Дзень волі ў самым цэнтры Мінску. Ну, это была такая спроба знайсці нацыянальную згоду. Так, Вы казалі, што 20-й год гэта вось наіўны беларускі народ, і гэта квінтэсенцыя таго, што у такіх урокаў, якія не вывучылі, напрыклад. Але калі гэта разумелі эксперты, разумелі журналісты, разумела апазіцыя, чаму маўчалі, чаму не было нейкіх парадаў пра тое, як лепей рабіць беларускі пратэст? Адкуль вы ўзялі, што не было парад? Не было. Ну, давайте так, на нашым дзяржаўным тэлебачанні не было. Мы не У чулі гэта. тэлеграм-каналах не было. Але які вы парады хацелі? Выходзіць на вуліцу ці што? Не, ну калі ёсць нейкі план, ці ёсць нейкія памылкі, якія вывучылі за там нулевыя, 90-е, 10-е. Не, ну я, ведаеце, я прыхільнік сам па сабе таго, што ніякага ідэальнага плану быць у прынцыпе не можа, таму што ўсё заўсёды залежыць ад суплёту мільёну акалічнасцяў. Гэта залежыць ад слабасці рэжыму, гэта залежыць ад нейкіх іхных памылак. Зрэшты, калі б Лукашенко не пачаў разгонваць адразу ў дзень выбару пасля гэтага, магчыма, нічога ўвогуле не было б. Ён кантраляваў бы сітуацыю далей. Але людзі, которые, ну, як бы, мелі нейкія іншыя прапановы, як себе паводзіць, ці што рабіць усе там 30 гадоў, конечно, былі. Але ці іх мае хтосьці слухаць, ну, гэта таксама наіўна верыць, што хтосьці будзе слухаць кагосьці, хто напіша нешта ў тэлеграме. Ну, розныя людзі нешта пішуць, а чаму іншыя павінны верыць? У Беларусі была велізарная праблема да 19-го года, паколькі была слабая камунікацыя ў грамадстве, так? Людзі былі падзелены. І я думаю, што толькі прыблізна ў 20-м годзе яны ўбачылі, колькі іх, так? Дзякуючы выбуху, у тым ліку вось это тэлеграма і іншых сацыяльных сетак, да гэтага это ўсё было вельмі разрознена, і людзі не верылі. Яны заўсёды былі, я думаю, што прыблізна там палова, амаль там супраць Лукашэнкі моцна была. Але проста, ну, яны не маглі, як у Польшы, дзе мы знаходзімся, кажуць, не маглі палічыцца, то есть яны не ведалі, колькі іх. А ці змянілася ўяўленне беларускай апазіцыі, дэмакратычных сіл, журналістаў, беларусаў увогуле пра то, якім шляхам трэба было ісці? Вось зараз, калі вярнуцца ў 2020 год, нешта Зміцер Гурневіч змяніў бы асабіста? І ўвогуле дэмакратычныя сілы? Я маю той камфорт, што я не палітык, я не мушу нікога вучыць і не займацца маралізатарствам. Сам для сябе? Не, ведаеце, я думаю, што ў 20-м годзе беларусы далі сябе 100%. Калі хтосьці крытыкуе беларусаў за тое, што яны станавіліся на лавачкі, яны такія былі рахманы. Добра, але мы памятаем першыя 4 дні, памятаем барыкады, памятаем забойствы. Пратэсты былі вельмі розныя. І гаварыць беларусаў, называць іх ружовымі поні, могуць людзі вельмі цынічныя, неадукаваныя, больш за ўсё неадукаваныя, я думаю. Всё было вельмі па-рознаму. Тут проста праблема ўся аказалася ў тым, што беларусы недаацанілі амаральнасці ўлады. А самі беларусы, мне падаецца, у 20-м годзе выклаліся на 100%, рабілі ўсё, што маглі. І па прыкладзе, я заўсёды ставлю прыклад Польшы 80-х гадоў, яны таксама стварылі мільённую салідарнасць, былі пратэсты, так званы карнавал салідарнасці, камуністы, здавалася, ўжо лапкі складуць, а потым праз год увялі ваеннае становішча і пад асфальт закаталі ўсю салідарнасць, і на 8 гадоў не магла нічога зрабіць. Ну, у нас 6. Вы зараз даеце нам прыклад польскай салідарнасці, польскай апазіцыі, напрыклад, але вы назіраеце за беларускай, там, 90-е, нехто назіраў за 90-ми, нулявыя, 10-е, 20-е. Чым вось гэтыя пакаленні беларускай апазіцыі адрозніваюцца і ці, мабыць, падобныя? Вось чаму мы не можам перакрочыць вось такі, не зрабіць гэты пераварот? Чаму ўсе робяць адны і ты ж памылкі? Я не лічу, што людзі нейкія або пакаленні розныя асабліва. Я думаю, што яны дзейнічаюць у розных умовах. У 90-х гадах людзі пачыналі дзейнічаць у палітыцы, у рэальнай палітыцы. Быў Верховны Савет, былі незалежныя медыа. І яшчэ прыблізна, я думаю, што да сярэдзіны 10-х гадоў гэта эліта палітычная і апазіцыйная, і ўладная, яна як-то была адна. Пазней пачалі падрастаць маладыя палітыкі. Іншыя выхоўваліся ў іншай ужо культуры. І тыя старэйшыя не да канца іх ужо разумелі. Это такі разрыў пакаленняў быў. Але ці яны штосьці маглі зрабіць інакш, лепш, эфектыўней, нічога не зробіш супраць ломанем прыёма. Ну, просто такая сістэма. Это тая самая сістэма, чаму літоўцы ці эстонцы не маглі выйсці з Савецкага Саюза, там, напрыклад, у 70-е гады. Яны змаглі это зрабіць толькі тады, калі ўзніклі спрыяльныя умовы, калі Гарбачоў пачаў перабудову, просто эта сістэма пачала лажыцца. А да гэтага, што б яны не рабілі, маглі танцаваць на галаве, яны б нічога не зрабілі. Так, згодзін. Правакацыйнае пытанне. Падкрэсліваю, правакацыйнае. Я люблю правакацыю. Ці трэба было ў жніўні 20-го года браць зброю, напрыклад? Каму? Пратэстоўцам. Адкуль яны возьмуць? Не, як бы... Трэба ці не? Я зараз гавару не як журналіст, а просто гавару як беларус. Узброены супраціў – гэта вайна.
Я, напрыклад, Грамадзянская вайна. Любая, да, грамадзянская, гэта завярэнні, гэта, магчыма, разруха ў краіне. Я супраць такога сцэнару. Як беларус, не як журналіст, я не выказваю зараз пазіцыю некага медыя. Я лічу, што згоду і мір трэба цаніць і захоўваць і старацца яе пранесці, таму што можна знішчыць краіну. Які тады сэнс змагання 30 гадоў там за незалежнасць Беларусі, калі проста яе не будзе. Мы жывем не толькі ў дыктатарскай краіне, але побач з суседам самай небяспечнай краінай свету. І тут паводзіць сабе трэба вельмі акуратна. Я ведаю, што некаторыя скажуць: а вы, беларусы, такія хітренькія, вы пастаянна там будзеце адсидзіцёся ціхенька і будзеце самымі разумнымі. Але калі, заўсёды прыклад такі, калі ў доме проста хтосьці, ведаеце, у велізарным доме ёсць буяніць, сусед б'е, не трэба адразу лезці на ражон, таму што ён можа там застрэліць, зарэзаць. Трэба сябе паводзіць вельмі акуратна. І мне падаецца, што мудрасць беларускага народу дастаткова добра пакуль што яго вядзе. Пры ўсіх мінусах нашай сітуацыі. Я чамусьці таксама заўсёды з велізарным домам параўну. Бо так яно ёсць. А калі не казаць пра 20-й год, а нагадаць нейкія падзеі, якія ў іншыя гады былі вельмі істотнымі, мабыць, гістарычнымі, мабыць, драматычнымі для беларускіх пратэстаў ва ўсе гады, якія мы памятаем. Ну, я думаю, што выбары, цыкл выбарачны, ён прыблізна такі самы заўсёды. Некая надзея, уздым, пазней усіх пабілі, пасадзілі, вызвалілі, невялічкая адліга. І заўсёды тое самае. Мне падаецца, што все-таки за 35 гадоў незалежнасці будзе 25 жніўня ў Беларусі. Самыя важныя падзеі адбываліся ў 96-м годзе, калі адбыўся ўжо канчатковы паварот на дыктатуру. Некаторыя называюць гэта дзяржаўным пераваротам. Тады яшчэ была спроба гэта все адкруціць, хаця я сумняюся, што ўжо тады Лукашэнку можна было скінуць. Не, 20-й год, бясспрэчна, это самая важная падзея. Яна разбудзіла народ, показала, і я учора гаварыў з сацыолагам Андрэем Вардамацкім, ён сказаў, што просто такія змены, которые адбыліся, каб іх адвярнуць назад у бутэльку, знаете, заліць там, ці куды, як назваць это, спатрэбіцца больш за 10 гадоў рэжыму, ці там на 15 гадоў. А як ты ставішся, ты як журналіст, асабіста ставішся да тых, хто, ну, скажем так, празрэў, пераабуўся толькі ў 20-м годзе? Вельмі добра. Слухайце, палітыкі, тэлеведоўцы, мабыць. Пра гэта ж усе і мараць, каб большасць беларусаў была там за дэмакратыю, за свабоду. І калі людзі робяць у сваёй галаве працэс, паварот, працу над сабой, дык гэта трэба вітаць, а не гаварыць: о, яны пераабуліся. Слухайце, сёння 90% беларусаў, 95% размаўляе па-расейску. Я, напрыклад, хачу, каб 100 гаварыла па-беларуску. І калі кожны будзе пераходзіць, я буду толькі это вітаць, а не гаварыць: о, так ты ж гаварыў не надо па-расейску, чого ты перайшоў на беларускую мову? Это ўвогуле дзіўны падыход, і ён абсалютна вядзе ў тупік. Але ёсць тады пытанне, зараз мы назіраем за прапагандыстамі, назовем іх так, тэлеведоўцамі, якія працуюць зараз яшчэ на беларускам тэлебачанні. Мы кажам: ой, там, ну, не ведаю, Гігін ці там Тур, якія, ну, не вельмі добрыя асобы. Але, напрыклад, праз некалькі гадоў, праз 10 гадоў яны скажуць: мы ж не разумелі, а зараз мы зразумелі. То бок мы таксама вітаем іх у нашых радах. Ну, я б сказаў, все ж таки ёсць нейкія парушэнні, якія нельга. Сярод іх я ўжо бачу некаторых латэнтных экстрэмістаў, латэнтных змагароў. Можна прасачыць, хто з іх стараецца, шчыруе, а хто не. Ведаеце, ясна, што ёсць людзі цынічныя, которые зробяць пэўную змену, і мы, конечно, будзем іх адпаведна ацэньваць па іх пладах, скажем так. Але по-любому я ўсё роўна лічу, што калі чалавек змяняе думку, гаворыць па-іншаму, робіць па-іншаму, окей, ну трэба это вітаць. Натуральна, тую адказнасць за то, што ён рабіў, ён мусіць яе несці, узяць. Гэта можа праяўляцца ў розных абсалютна іпастасях, у розных формах. Я нават скажу больш. Зноў жа прыклад Польшчы, просто я таксама ведаю эту краіну добра. Калі распаўся Савецкі Саюз і Польша стала незалежнай, посткамуністы адразу прайгралі, выйграла салідарнасць, але праз 5 гадоў посткамуністы вярнуліся, Александр Кваснеўскі. І менавіта гэта сіла посткамуністычна ўвяла Польшу ў Еўразвяз і ў НАТО. Ці павінны мы асуджаць польскіх посткамуністаў за тое, што навялі ў Еўразвяз і НАТО? Я б не асуджаў. Ну, сістэму немагчыма асуждаць. Магчыма асуждаць непасрэдных удзельнікаў гэтай сістэмы. Ці хтосьці асуджаў Кваснеўскага, які быў міністрам у часы Польскай Народнай Рэспублікі камуністычным, так? Што ён пазней плакаў, калі ўздымалі сцяг Еўразвязу, НАТО. Польшча была свабодная пры ім, яна замацавалася як свабодная краіна. І калі, напрыклад, умоўна кажучы, Наталья Качанова праз 2 гады пераабуецца і будзе весці Беларусь у Еўразвяз і НАТО,
я, напрыклад, публічна не буду крытыкаваць Наталью Качанову, калі яна так будзе рабіць, але калі яна будзе Беларусь цягнуць у Расею, гаварыць, што трэба быць у саюзе з Расіяй, без Расіі мы умрём, конечно, это не так, бо по фактах можна растлумачыць, што это не так. Чаму у Беларусі кожнае новае пакаленне палітыкаў вымушана вучыцца на асабістых памылках? І ці ёсць супрацоўніцтва Чаму ёсць жа прыклады, папярэднія прыклады? Я так лічу, што кожнае новае пакаленне вывучае табліцу множання. Я раблю памылкі сваіх бацькоў, мои дзеці будуць рабіць мае памылкі, яны ўжо робяць мае памылкі. І гэта абсолютно нормально, таму што я думаю, што гэта наіўна казаць, што людзі вучацца там на памылках. Некаторыя могуць рабіць нейкія высновы, напрыклад, але я думаю, што варта набіць гус на галаве, каб проста адчуць, што гэта баліць. І вот тады рабіць ужо наступны крок, некі іншы. Гэта вельмі па-чалавечы, гэта пра народ, пра людзей, але мы кажам пра палітыкаў, мы кажам пра апазіцыю, якая, нібыта павінна нібыта мець нейкую стратэгію, нейкі план, бо калі кожнае пакаленне апазіцыі кажа пра то, а мы вось не думалі, што будуць біць. Я калі там чую Віктор Бабарыка, а я вось не думаў, што будуць затрымліваць і Што яно так. Ведаеце, ёсць вельмі шмат розных момантаў, людзі розныя, характары розныя, імпульсы розныя, розныя умовы. Але мне падаецца, што для кожнага пакалення беларускай апазіцыі павінна проста быць адзін фундамент. Гэта незалежная, беларуская, свабодная Беларусь. А рэшта ўжо, гэта як бы якім шляхам падыходзіць да гэтага. Можна, ёсць там лібералы, сацыял-дэмакраты, што заўгодна. А вот гэта павінна быць нязменнае. Таму рабіць памылкі да гэтым шляху кожны будзе, але галоўнае прыйсці да гэтай мэты. Якой ты бачыш Беларусь праз 20 гадоў? 20 гадоў. 46-й год. 46-й год, это мне уже будзе 63. За пенсію буду сыходзіць. Не, я спадзяюся, што можна будзе сесці, напрыклад... У Беларусі заўсёды можна сесці. Менавіта, можна будзе сесці ў цягнік або ў самалёт, у нейкім Берліне ці Рыме, і без візы даляцець у Беларусь, а Беларусь на машыне паедзе ў Беласток, ці паедзе на Балтыйскае мора і не мусіць паказваць дакументы на мяжы, што гэта будзе адна прастора еўрапейская, так? І ніхто не будзе тэлефон паказваць на мяжы. Ну, это, прынамсі, план мінімум. Так. І я думаю, што у Беларусі цудоўная гісторыя. На якой мове хто? Хай хто гаворыць на якой мове, на якой ён жадае, але дзяржаўная павінна быць беларуская. Дзяржаўная. Я жыву ў Чэхіі, я дома размаўляю па-беларуску, а на вуліцы я размаўляю па-ангельску, па-чэшску, па-польску, на розных мовах. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй за размову. Нагадаю, з намі быў журналіст Радыё Свабода Дзімітрый Гурневіч.